На пачатак святой Імшы заспяваем нумар 66. «Марыя, прымужа Панна». Марыя, прыгожа Панна, Маці Збаўцы і наша Маці, Ты нам дапамажы, ад ліхоццяў нас беражы. Вы, народ адкуплены, абвяшчайце велічныя справы таго, хто паклікаў вас з цемры да свайго цудоўнага святла. Алілуя. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Гэта святая Імша будзе ахвяравана Пану Богу ў інтэнцыі памерлай Браніславы Карпук, чарговая святая Імша грыгарыянская. Просім міласэрнага Бога, каб адарыў святой памяці Браніславу жыццём вечным у Езусе Хрысце. Каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру, перапросім Пана Бога за нашыя грахі і слабасці. Другая форма акту пакаяння. Змілуйся над намі, Пане, бо зграшылі мы супраць Цябе. Акажы нам, Пане, Тваю міласэрнасць і дай нам Тваё збаўленне. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Міласэрны Божа, узыходзячы на неба, Твой Сын абяцаў апосталам Духа Святога. Спашлі, просім, і нам дары Твайго Духа, так як Ты даў сваім вучням разнастайныя дары мудрасці нябеснай, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Выслухаем з вераю Слова Божае. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. Павел, правёўшы пэўны час у Антыёхіі, выйшаў і праходзіў па чарзе краіну Галатаў і Фрыгію, умацоўваючы ўсіх вучняў. Адзін юдэй па імені Аполас, разам родам з Александрыі, чалавек красамоўны і знаўца пісанняў, прыйшоў у Эфес. Быў ён настаўлены на шлях Пана і з запалам прамаўляў і вучыў старанна пра Езуса, хоць і ведаў толькі хрост Яна. Ён пачаў адважна прамаўляць у сінагозе. Калі яго пачулі Прысцыла і Аквіла, узялі яго і навучылі яго дакладней Божаму шляху. А калі ён збіраўся ісці ў Ахаю, браты напісалі вучням і папрасілі прыняць яго. Калі ён прыйшоў туды, шмат дапамагаў тым, хто паверыў, дзякуючы ласцы. Ён адважна пераконваў юдэяў, публічна даказваючы праз пісанні, што Езус гэта Месія. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Бог валадар усёй зямлі. Бог валадар усёй зямлі. Усе народы, пляскайце ў далоні, радасным голасам усклікайце Богу. Бо грозны Пан Найвышэйшы, вялікі валадар над усёй зямлёй. Бог валадар усёй зямлі. Бо валадар усёй зямлі Бог, яму гімн заспявайце. Бог валадарыць над народамі, Бог сядзіць на сваім троне святым. Бог валадар усёй зямлі. Сабраліся князі народаў з народам Бога Абрахама. Бо моцныя землі належаць Богу, Ён узнесены высока. Бог валадар усёй зямлі. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Я выйшаў ад Айца і прыйшоў у свет. Зноў пакідаю свет і іду да Айца. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, калі чаго ў імя Маё папросіце ў Айца, дасць вам. Дагэтуль вы нічога не прасілі ў імя Маё, прасіце і атрымаеце, каб радасць ваша была поўнай. Гэта я казаў вам у прыпавесцях. Надыходзіць гадзіна, калі ўжо не ў прыпавесцях буду казаць, а адкрыта абвяшчу вам пра Айца. У той дзень будзеце прасіць у імя Маё. І не кажу, што я буду прасіць Айца за вас, бо сам Айцец любіць вас, бо вы мяне палюбілі і паверылі, што я выйшаў ад Бога. Я выйшаў ад Айца і прыйшоў у свет. Зноў пакідаю свет і іду да Айца». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Ад учарашняга дня, гэта значыць ад пятніцы, пасля ўрачыстасці Унебаўшэсця Пана, Касцёл Божы трывае на такой асаблівай малітве, падрыхтоўцы да нядзелі Спаслання Духа Святога, да Пяцідзесятніцы, якая з'яўляецца такім сімвалічным днём нараджэння такой супольнасці Касцёла. Будзем жа трываць у гэтай малітве, так як Марыя і апосталы трывалі адзінадушна на малітве, просячы аб спасланні Суцяшыцеля, таго, якога абяцаў нам Хрыстос. Каб мы пасля таксама, як гэты Аполас першага чытання, нястомна развіваліся ў сваёй веры. Спачатку хрост Янавы, так як мы пачулі, а пасля ён пазнаваў дакладней Божы шлях, каб мы таксама нястомна імкнуліся пазнаць тое, чаго хоча ад нас Гасподзь. Узнесем да Яго нашыя супольныя просьбы і малітвы. Молімся за святы Касцёл, каб ён сведчыў аб сваёй лучнасці з Езусам Хрыстом. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святароў, якія сваім служэннем яднаюць людзей з Богам, каб прыйшлі з дапамогаю да ўсіх, каму яна найбольш патрэбная. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за кантэмпляцыйныя законы, каб іх ціхая і нябачная свету ахвяра была для іх і для іх родных крыніцаю радасці і спакою. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся, каб усе хрысціяне належным чынам ацанілі вартасць частага прыняцця Святой Камуніі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб лутнасць з Хрыстом дапамагала нам пераадольваць штодзённыя праблемы і непаразуменні. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Выслухай, Божа, нашыя малітвы і ўчыні, каб мы, ажыўленыя надзеяй на будучую хвалу, з верай абвяшчалі свету Тваё збаўленне. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Можам сесці. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі хлеб, плод зямлі і працы рук людскіх. Ахвяруем яго Табе, каб ён стаў для нас хлебам жыцця. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Благаслаўлёны гэтай вады і віна, дай нам пачуць удзел у Хрыста, які прыняў нашу чалавечую натуру. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі віно, плод вінаграднай лазы і працы рук людскіх. Ахвяруем яго Табе, каб яно сталася для нас напоем духоўным. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Прымі, Пане Божа, нас, якія стаім перад Табою, у духу пакоры са скрухаю ў сэрцы, а наша ахвяра, якую сёння складаем, няхай будзе Табе даспадобы. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Міласэрны Божа, з ласкі Тваёй асвяці гэтыя дары, якія мы прыносім Табе як духоўную ахвяру, і ўчыні, каб мы самі сталі для Цябе вечным дарам, праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён пасля свайго з мёртвых паўстання адкрыта з'явіўся перад усімі сваімі вучнямі і на іх вачах узышоў на неба, каб мы маглі ўдзельнічаць у яго боскім жыцці. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ўваскрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі узносяць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна вышыні. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышыні. Сапраўды святы і праслаўлены ты, Божа, любіш людзей і заўсёды ім дапамагаеш на жыццёвым шляху. Сапраўды, благаслаўлёны Сын Твой, заўсёды прысутны сярод нас, калі з любові да Яго мы збіраемся разам. І як некалі вучням, Ён адкрывае нам Слова Божае і ламае для нас хлеб эўхарыстычны. Цяпер наступае самы галоўны момант святой Імшы, калі можам стаць. Просім Цябе, найласкавейшы Ойча, спашлі Святога Духа Твайго, каб Ён асвяціў гэтыя ахвярныя дары хлеба і віна, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. У ноч апошняй вячэры, напярэдадні сваёй мукі Ён узяў хлеб, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, падзяку Табе складаў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Трэцяя форма акламацыі пасля кансэкрацыі. Вялікая таямніца веры. Збаўца свету, збаў нас, бо праз крыж і ўваскрасенне Ты нас вызваліў. Устаньце. Святы Ойча, успамінаючы Хрыста, Твайго Сына і нашага Збаўцу, якога праз муку і смерць на крыжы Ты прывёў да славы ўваскрасення і даў яму пасаг па Тваёй правіцы, мы абвяшчаем цудоўныя справы Тваёй любові, чакаючы Яго прыйсця, і ахвяруем Табе хлеб жыцця і келіх благаслаўлення. Узглянь ласкава на ахвяру Твайго Касцёла, у якой мы здзяйсняем пасхальную ахвяру Хрыста, якую Ён нам пакінуў. І дай, каб моцаю Духа Тваёй любові мы цяпер і ў вечнасці прабывалі ў Тваім Сыне, цела і кроў якога прымаем. Удасканаль, Пане, Касцёл Твой у веры і любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам, усімі біскупамі, святарамі, дыяканамі і ўсім адкупленым Табою народам. Адкрый нашы вочы, каб мы бачылі патрэбы братоў нашых. Натхні нас, каб мы словам і справай суцяшалі пакутуючых і абцяжаных. Дай, каб мы шчыра ім служылі па прыкладзе Хрыста, які наказаў нам любіць бліжніх. Няхай Касцёл Твой будзе жывым сведчаннем праўды і свабоды. спакою і справядлівасці, каб у ім усе людзі былі адроджаныя да новай надзеі на вечнае збаўленне. Памятай пра братоў і сясцёр нашых, асаблівым чынам памерлую Браніславу, а Браніславе Карпук, якія заснулі ў супакоі Хрыста, і пра ўсіх памерлых, веру якіх адзін Ты ведаў. Дапусці іх да вечнай радасці у святле аблічча Твайго, і ў паўстанні з мёртвых дай ім паўнату жыцця. Дазволь таксама і нам, пасля завяршэння гэтай зямной вандроўкі, прыйсці ў вечную сялібу, каб заўсёды жыць разам з Табою, з Найсвяцейшай Паннай, Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і мучанікамі, там, у еднасці з усімі святымі. Мы будзем праслаўляць і ўзвялічваць Цябе праз Езуса Хрыста, Твайго Сына. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа, Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава спакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою. Чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Спакой пакідаю вам, спакой мой даю вам», просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы, згодна з Тваёй воляй, адарыць яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам тваім. Перадайце бліжняму знак спакою. Супакой нам усім. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Сілы Хрыста. Амэн. Помолимся молитвой прославления. Няхай будзе Бог праслаўлёны, Хай будзе Бог праслаўлёны, хай славіцца імя Яго святое, хай славіцца імя Яго святое, хай будзе праслаўлёны Езус Хрыстус, сапраўдны Бог і чалавек сапраўдны, хай будзе праслаўлены Езус Хрыстус, сапраўдны Бог і чалавек сапраўдны, хай будзе ўзвялічана імя Хрыстова, хай будзе ўзвялічана імя Хрыстова, хай будзе праслаўлена найсвяцейшае сэрца Езуса, хай будзе праслаўлена найсвяцейшае сэрца Езуса, хай будзе праслаўлена найдаражэйшая кроў Езуса, хай будзе праслаўлена найдаражэйшая кроў Езуса, хай будзе ўзвялічаны Езус Хрыстус у найсвяцейшым сакраменце, хай будзе ўзвялічаны Езус Хрыстус у найсвяцейшым сакраменце, хай будзе праслаўлены Дух Святы Суцяшыцель, хай будзе праслаўлены Дух Святы Суцяшыцель, хай будзе ўшанавана найсвяцейшая Панна Марыя, хай будзе ўшанавана найсвяцейшая Панна Марыя, хай будзе ўшанавана яе святое і беззаганнае зачацце, хай будзе ўшанавана яе святое і беззаганнае зачацце, хай будзе ўшанавана поўная хвалы яе ўнебаўзяцце, хай будзе ўшанавана поўная хвалы яе ўнебаўзяцце, хай будзе ўшанавана імя Марыі, Панны і Маці, хай будзе ўшанавана імя Марыі, Панны і Маці, хай будзе ўшанаваны святы Юзаф, яе прачысты абраннік, хай будзе ўшанаваны святы Юзаф, яе прачысты абраннік, хай славіцца Бог у сваіх анёлах і ўсіх святых. хай славіцца Бог у сваіх анёлах і ўсіх святых. Амэн. Молімся. Божа, узмоцненыя сакраментальнымі дарамі, пакорна Цябе просім, каб эўхарыстычная ахвяра, якую Сын Твой нам наказаў складаць на ўспамін аб Ім, павялічыла ў нас любоў да Цябе і да бліжніх. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Заўтра перад намі, дарагія, нядзеля, Дзень Гасподні, святая Імша ў 8 і ў 16 гадзін. Пасля благаслаўлення мы сёння яшчэ памолімся літаніяй Ларэтанскай, а таксама чарговы дзень навэнны перад урачыстасцю нядзелі Спаслання Духа Святога. Прымем з верай Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з Духам Тваім. Схіліце вашы галовы на благаслаўленне. Пане наш Божа, Ты не перастаеш любіць Тваіх верных, нават калі яны праз грэх ад Цябе адыходзяць, адары іх яшчэ большай любоўю, калі звяртаюцца да Цябе з пакаяннем. І ўчыні, каб імкнуліся да Цябе ўсім сэрцам, праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Благаслаўленне ўсемагутнага Бога, Айца і Сына, і Духа Святога, няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Амэн. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Кір'е элейсан, Хрысце элейсан, Кір'е элейсан. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, Змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа, Змілуйся над намі. Духу Святы Божа, Змілуйся над намі. Святая Тройца Адзіны Божа, Змілуйся над намі. Святая Марыя, Маліся за нас. Святая Багародзіца, Маліся за нас. Святая Панна над паннамі, Маліся за нас. Маці Хрыстова, Маліся за нас. Маці Касцёла, Маліся за нас. Маці ласкі Божай, Маліся за нас. Маці Прачыстая, Маліся за нас. Маці Беззаганная, Маліся за нас. Маці Непарушная, Маліся за нас. Маці Нявінная, Маліся за нас. Маці наймілейшая, Маліся за нас. Маці найцудоўнейшая, Маліся за нас. Маці добрай рады, Маліся за нас. Маці Стварыцеля, Маліся за нас. Маці Збавіцеля, Маліся за нас. Панна наймудрейшая, Маліся за нас. Панна хвалы годная, Маліся за нас. Панна праслаўлёная, Маліся за нас. Панна магутная, Маліся за нас. Панна ласкавая, Маліся за нас. Панна верная, Маліся за нас. люстра справядлівасці, Маліся за нас. сталіца мудрасці, Маліся за нас. прычына нашай радасці, Маліся за нас. святыня духоўная, Маліся за нас. святыня хвалебная, Маліся за нас. святыня слаўнай пабожнасці, Маліся за нас. ружа містычная, Маліся за нас. вежа Давідава, Маліся за нас. вежа з косці слановай, Маліся за нас. залаты доме, Маліся за нас. каўчэг запавету, Маліся за нас. брама нябесная, Маліся за нас. зорка ранішняя, Маліся за нас. аздараўленне хворых, Маліся за нас. прытулак грэшных, Маліся за нас. суцяшальніца засмучаных, Маліся за нас. успамога хрысціян, Маліся за нас. каралева анёлаў, Маліся за нас. каралева патрыярхаў, Маліся за нас. каралева прарокаў, Маліся за нас. каралева апосталаў, Маліся за нас. каралева мучанікаў, Маліся за нас. каралева веравызнаўцаў, Маліся за нас. каралева паннаў, Маліся за нас. каралева ўсіх святых, Маліся за нас. каралева без граху першароднага зачатая, Маліся за нас. каралева ў неба ўзятая, Маліся за нас. каралева ружанца святога, Маліся за нас. каралева сем'яў, Маліся за нас. каралева спакою, Маліся за нас. каралева Беларусі, Маліся за нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Змілуйся над нами. Маліся за нас, Святая Багародзіца, Каб сталіся мы годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молімся. Просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела, і праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Дзевы Марыі май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пане Езу Хрысце, падчас апошняй вячэры Ты абяцаў апосталам, засмучаным прадказаннем Твайго хуткага адыходу са свету, Духа Святога Суцяшыцеля. Ты сказаў: «Я папрашу Айца, і дасць вам іншага Суцяшыцеля, каб быў з вамі навекі, Духа праўды, якога свет не можа прыняць, таму што не бачыць яго і не ведае». Няхай Твая ласка заўсёды асвячае Твой Касцёл і вядзе да поўнай еднасці з Айцом. Усклікаем да Цябе. Будзем паўтараць: Пане Езу, асвяці нас у Духу Святым. Пане Езу, асвяці нас у Духу Святым. Спашлі Духа Твайго, Пане, каб Твой Касцёл няспынна аднаўляўся і станавіўся маладым. Пане Езу, асвяці нас у Духу Святым. Глянь на ўсіх, хто носіць імя хрысціянаў, каб Дух Святы прывёў іх да еднасці. Пане Езу, асвяці нас у Духу Святым. Вечны пастыр, адары мудрасцю і разважлівасцю нашых пастыраў, каб яны вялі нас плённа да збаўлення. Пане Езу, асвяці нас у Духу Святым. Адары нас моцаю Духа Святога, каб Ён нас ачышчаў і ўмацоўваў. Пане Езу, асвяці нас у Духу Святым. Дай нам шчырую любоў, каб мы ўзаемна па-братэрску любілі адзін аднаго. Пане Езу, асвяці нас у Духу Святым. Божа, Ты спаслаў Духа Святога на сваіх апосталаў. Споўні просьбы свайго народу, а паколькі даў нам ласку веры, адары нас таксама еднасцю і спакоем праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. На заканчэнне заспяваем нумар 34. Радуйся, неба.